Вітаю всіх на каналі Свобода Преміум. З вами Ян Максимюк у Празі. На сув'язі з нами Гейр Тускедал, депутат Норвезького парламенту від Народної християнської партії, з яким ми поговоримо про його зацікавленість ситуацією у Білорусі і про те, що він робить, щоб на події в Білорусі звернути так само увагу своїх суродзичів. Hello, Mr. Tuskedal. Hello. Mr. Tuskedal, my first question... Гаспадар Тоскедал, маё першае пытанне будзе пра вашу леташнюю намінацыю трох смелых беларусак Святланы Ціханаўскай, Марыі Калеснікавай і Веранікі Цапкала на Нобелеўскую прэмію міру. Гэта была ваша асабістая ініцыятыва ці, можа, партыйная ідэя? Я маю на ўвазе хрысціянскую народную партыю Норвегіі. Well, hello everybody. I'm no more than 60 years old and I have seen... Прывітанне ўсім. Мне ўжо значна больш за 60 гадоў, і я на працягу многіх гадоў сачыў за развіццём сітуацыі ва ўсходняй Еўропе. Я пабываў у Польшчы і ў балтыйскіх краінах. Цяпер мы маем такую сітуацыю ў Беларусі, у якую нам трэба ангажавацца. Калі я пачуў пра беларускае паўстанне, пра апазіцыю і яе сітуацыю, калі я даведаўся пра некаторыя беларускія арганізацыі, мне падумалася, што і я ахвотна дапамог бы ім. А калі я прачытаў пра трох смелых беларускіх жанчын, якія ўзначалілі пратэст, я падумаў, што паколькі я маю права намінаваць кандыдатаў на Нобелеўскую прэмію міру, я пакарыстаюся гэтай сітуацыяй і наміную іх. Зразумела, я намінаваў іх ад свайго імя, а не ад імя партыі. Я моцна зацікаўлены сітуацыяй у Беларусі. So I was very interested in the situation in Belarus. Чаму вы думаеце, што гэтыя жанчыны заслугоўваюць Нобелеўскай прэміі міру? It was very brave and they spoke about the human situation. Гэта быў вельмі смелы выступ. Яны выступілі за правы чалавека, за дэмакратыю. Зусім відавочна, што гэтага не хапае ў Беларусі, таму я захацеў падтрымаць іх. І гэта быў найлепшы спосаб, каб выказаць сваю падтрымку. Потым шмат людзей прыходзілі да мяне і дзякавалі за гэты ўчынак і казалі, што яны таксама хочуць дапамагчы беларускай апазіцыі, чым толькі могуць. And I thought the three women were very brave. Yes. Мяркую, вы сачылі за асвятленнем беларускіх пратэстаў у сродках масавай інфармацыі ў большай ступені, чым большасць вашых суайчыннікаў. Што вы можаце сказаць пра характар гэтых пратэстаў? Што вас здзівіла перш за ўсё? What strikes you most? It's very impressive to see the peaceful situation. Мяне ўразіў мірны характар гэтых пратэстаў, шэсці па горадзе без гвалту з боку дэманстрантаў і тое, як яны выказвалі свае палітычныя погляды. Якраз гэта ўразіла найбольш. Гэта было вельмі змястоўна, пасыл быў лёгкі для разумення. Тады адчувалася вялікая моц апазіцыі, значна большая, чым звычайна. Зразумела, калі мы пачулі пра арышты і зняволенні, я ведаю асабіста некаторых з тых, каго арыштоўвалі, нам балела, нашыя дэмакратычныя пачуцці былі закранутыя. Таму я так моцна хачу іх падтрымаць. Як вы ацэньваеце асвятленне пратэстаў у Беларусі сродкамі масавай інфармацыі вашай краіны? Ці ведаюць цяпер людзі ў Нарвегіі пра Беларусь і пра тое, што там адбываецца, больш, чым ведалі год таму? Ці не блытаюць яны Беларусь з Расіяй? I think the Norwegian media has been very clear. Я думаю, што нарвежскія медыі занялі вельмі выразную пазіцыю. Яны асвятлялі сітуацыю ў Беларусі вельмі добра. Пэўны час амаль штодзённа былі рэпартажы з Беларусі ў розных сродках масавай інфармацыі. І мы таксама мелі адмысловую праграму, прысвечаную Беларусі ў дзяржаўнай нарвежскай тэлевізіі. Так што Беларусі надавалася шмат увагі. Я думаю, што нарвежцы даведаліся шмат пра Беларусь і не звязваюць яе з Расіяй. Яны глядзяць на Беларусь як на асобную краіну і асобную дзяржаву. Connecting it to Russia. They see it as an own country and state. Шмат хто ў Беларусі хацеў бы, каб краіны заходняй Еўропы адмовіліся ад традыцыі называць Беларусь на сваіх мовах белай Расіяй і называлі яе проста Беларуссю. Што вы думаеце пра гэтую праблему? Дарэчы, на Беларусь у Нарвегіі кажуць Беларус ці Вітрусланд? Belarus or with Rusland?
In Norway, it's called official White Russia. White Russia. У Нарвегіі Беларусь называюць афіцыйна Гвітэрусланд, белая Расія. Але я падняў гэтае пытанне ў камітэце замежных справаў парламенту і абмяркоўваў яго з міністрам замежных справаў. Пакуль што Гвітэрусланд, але я думаю, што ёсць шанец на змену. Я спадзяюся, што мы зможам змяніць гэтую афіцыйную назву на працягу году або двух, і новай афіцыйнай назвай стане Беларусь. Это моя палітычная мэта ў партыі. Belarus will be the official name. That's my aim, and that's my political aim from my party. Are you supported? Ці ваша партыя падтрымлівае гэтае памкненне памяняць афіцыйную назву Беларусі ў Нарвегіі? Name of Belarus. Yes, we are supporting that. Так, яна падтрымлівае гэта, таму што гэта будзе станоўчы пасыл для апазіцыі. І мы таксама падтрымліваем памкненне апазіцыі памяняць сцяг краіны, мы падтрымліваем кожны сімвал, які можа дапамагчы Беларусі на яе шляху да дэмакратыі. Беларусь будуць шчыра вітаць у еўрапейскай супольнасці. It would be very welcome in the European fellowship. Okay. Ці былі вы асабіста ў Беларусі? Можа, хочаце паехаць туды цяпер або ў будучыні? Yes, of course I want. I have been through all this. Так, зразумела, што я хачу туды паехаць. Раней я быў у большасці ўсходнееўрапейскіх краін. Я быў і ў Беларусі, я быў у Менску, іншых месцах. Я сустракаўся з апазіцыянерамі і палітычнымі лідарамі. Я сустрэў там шмат цікавых, разумных і смелых людзей, якія любяць сваю краіну і робяць усё магчымае, каб развіццё сітуацыі ў Беларусі было станоўчае для ўсяго беларускага народу, а не толькі для іх. Мяне моцна ўразілі сустрэчы з гэтымі людзьмі. Калі вы наведалі Беларусь? What year was it? Думаю, гэта было гадоў 10 таму. Потым я зноў быў у Беларусі, я сустракаў беларусаў у іншых краінах, я таксама сустракаўся з беларусамі тут у Нарвегіі, з іхнымі арганізацыямі. Мы мелі цікавыя сустрэчы з палітычнымі лідарамі ў Беларусі. Мы пачулі пра вашу актыўнасць на карысць Беларусі якраз ад беларусаў у Нарвегіі. Ці вы падтрымліваеце сувязь з імі? Гэта значыць з беларускімі арганізацыямі ў Осла або іншых гарадах? In Oslo or in other cities? Yes, we are in touch with them. Так, мы падтрымліваем сувязь з імі. Калі толькі ў нас узнікаюць нейкія пытанні, я кантактую з імі. Па нядзелях яны з'яўляюцца перад будынкам парламенту, так што некаторых з іх я ведаю асабіста. Okay. У завяршэнне нашай размовы я хацеў бы, каб вы сказалі некалькі слоў непасрэдна да людзей у Беларусі. Я не буду задаваць вам канкрэтнага пытання ці прапанаваць канкрэтную тэму. Што б вы хацелі сказаць? What would you like to say? I would only say that this situation Я скажу толькі, што гэтая сітуацыя падае вялікую надзею на будучыню, нават калі яна часам выглядае змрочна. Я быў у балтыйскіх краінах. Я бачу, як там мяняецца сітуацыя. Я быў у Польшчы, я быў у Берліне і бачу, як абрынаецца мур. Я некалькі разоў быў ва ўкраіне і бачу, як мяняецца да лепшага палітычная сітуацыя і палітычныя погляды людзей. Беларусі, як я мяркую, трэба крыху больш часу. Думаю, што час будзе працаваць на змену, на новую сітуацыю. Я вельмі ўражаны тым, як мірна і змястоўна апазіцыя спраўляецца з цяперашняй сітуацыяй. І мне вельмі шкада людзей, якіх арыштоўваюць і знявольваюць у турмах. Я жадаю ўсяго найлепшага палітычным лідарам, звычайным людзям і ўсёй Беларусі, каб яна стала дэмакратычнай дзяржавай у будучыні. Это было б вельмі добра. Это вельмі прыгожая краіна, і я, зразумела, хацеў бы правесці там свой адпачынак, прыехаўшы на сваёй машыне. Это было б цудоўна. Some vacation days there by my car. That I would love that. Thank you very much for your interview, Geir. Дякую всім за цярплівасць і увагу. Дякую таксама майму суразмоўцу. Нагадаю, гостем каналу Свабода Преміум на Ютубе быў Geir Tuskedal,
депутат Нарвежскага парламенту ад Народнай хрысціянскай партыі. Мы гаварылі з ім пра яго зацікаўленасць Беларуссю і пра тое, што ён робіць, каб выклікаць такую зацікаўленасць і сярод сваіх суродзічаў. Once again, Geir, thank you very much for your interview and have a good day. And thank you, same to you. Bye-bye. Хочаце ведаць, што адбываецца? Апошнія навіны, жывыя трансляцыі, відэа, фота. Пастаўце на мабільны тэлефон нашу аплікацыю.